обвалу экономики не будет. У зямлянки на беларускае багна и будем там збирать ягоды, грибы. Я не думал николи, что скажу гэта. Дайте гроши. Поставить на колени и промысловость, господарство. Тут не было бы IT, было бы уже у нас было минус был бы. Ну давайте вось пачнем з таго, што зараз людзі так устрывожана назіраюць фактычна кожны дзень, калі курс даляра патроху, але расце даволі істотна. Беларусы уже адвыклі ад гэтага. Вось гэта жужу неспроста, ці гэта проста такая выпадковасць, а не нейкі сур'ёзны тренд? Ну гэта чорны лебедь, які вылецеў з Расіі, не адзін, а там іх цэлая стая, прылецела і села на беларускую эканоміку. Як беларуская эканоміка, як мы бачым па захаванню нашага ўраду, не гатова да гэтага. Таму тыя там 63,5 мільярда даляраў ВУПу, тыя там 500 даляраў менавіта, яны безумоўна пад ціскам, і ў 2020 годзе захаваць гэты результаты будзе крайне праблематычна. І безумоўна, калі мы бачым, што ў 2019 годзе дэфіцыт гандлю таварамі перавысіў 10% ВУПу, 10% гэта шмат, гэта больш за 6,5 амаль мільярдаў даляраў, то ў 2020 годзе я падлічыў, беларускі экспорт тавараў можа скараціцца яшчэ на 5 мільярдаў. Значыцца, грошаў, рублёў, трэба будзе менш. І калі Нацыянальны банк нават захавае тую палітыку, якая была ў 2019 годзе, то і так ціск на курс беларускага рубля будзе страшэнны, таму што трэба амаль 4 мільярда даляраў аддаць даўгоў, трэба будзе прафінансаваць шмат праграм інвестыцыйных, трэба купляць будзе інвестыцыйныя тавары. Расія не будзе гэтага браць, таму што Расія гэта асіметрычнасць адказу на беларускую палітыку. Такім чынам, тое, што казалася нам за воблачным і нерэальным курс даляра 3 рублі, можа стаць рэальнасцю напрыканцы гэтага года. Ну, гэта такі радыкальны, скажем, прагноз. Гэта радыкальны прагноз, які прадугледжвае, што зноў палітычную састаўляючую. Але, ведаеце, звычайна мы памятаем, што выбарчы год улады трымалі стабільнасць, 10-й год, там і рост, і стабільны курс даляра, в 11-м все абрынулась. То бок ваш прагноз, можа быць, трошкі улады вытрымаюць гэты выбарчы 20-й год, а все абрынецца пасля прэзідэнцкіх выбараў? Ну, мы не ведаем, калі будзе выбары, можа быць і напрыканцы вясны, можа быць і летам, але зноў будзе две часткі гэтага года. Будзе першы год да выбараў, безумоўна, ўрады будуць рабіць усё это, каб трымацца, і трымацца ёсць рэсурсы, там 9 амаль 0,2 мільярда даляраў золатовалютных рэзерваў, у нас скончыўся год, у нас было 3,5 мільярды рублёў прафіцыт бюджэту, гэтыя грошы можна выкарыстоўваць для таго, каб захаваць гэту макраэканамічную Это стабільнасць. тая сама подушка бяспекі, якую яны назапасілі. Ну, на запасе, а далей што? Трэба купляць нафту, трэба купляць газ, трэба купляць, забяспечваць фінансаванне дзяржаўных інвестыцыйных праграмаў. Вось трэба зноў даваць грошы пенсіянерам, сілавікам, усім гэтым. І зноў, у 2019 годзе бачылі мы павелічэнне налічнай грашовай масы на 20 амаль 5%. Вось, і зноў гэта было пры росце ВУП на 1,2%. Калі зноў уже Міністэрства эканомікі кажа, што у нас у першым квартале будзе рэцэсія, будзе мінус, а фактараў, якія бы казалі, што будзе плюс напрыканцы года у нас няма, то можа зрабіцца так, што мы зноў у 2020 годзе першай палове павялічым грашовую масу, калі зноў здымуць альбо прымусяць калаўра гэта зрабіць на там 20%, і зноў гэту масу ніхто не будзе зноў забіраць з эканомікі, таму што абрыв будзе страшэнны. Так што я кажу, што 3 можа быць тады, калі будзе палітычны курс, калі будзе праграма Міністэрства эканомікі, Міністэрства фінансаў, адміністрацыя прэзідэнта пра фінансаванне гэтых праграмаў, якія нічога не даюць, акрамя вось гэтага пантоў і палітычнага хайпу. Вось гэтыя негатыўныя тэндэнцыі, пра якія вы зараз кажаце, яны неяк стратэгічна назапашваліся, ці яны все-таки вынік таго, што, як вы лічыце, як большасць лічыць, зараз па нейкіх новых, скажем, правілах будзе ісці гандаль паміж Беларусі і Расіяй, найперш нафта і газ? Перш за ўсё, захаванне Нацыянальнага банку. Вось мы будзем казаць пра тое, як будзе з курсам, якая будзе інфляцыя, калі здымуць і не здымуць Павла Владимировича Калаўра. Таму што сёння такая дзіўная сітуацыя, калі Нацыянальны банк вельмі прафесійны, вельмі сумленны, вельмі стратэгічна зарыентаваны, ён робіць сваю справу, а сваю справу не робяць ні адміністрацыя, Міністэрства эканомікі, Міністэрства фінансаў і ўрад. І вось гэтыя органы, якія павінны падтрымліваць тое, што робіць Калаўр,
нацыянальны банк, тое, што зноў у чым сказаў, што ён згодны з імі Александр Лукашенко, яны сваю работу не робяць, таму што ў них ёсць што? У них ёсць і спалкамы, канцэрны, холдынгі, усе, як гэтыя птянцы кажуць, роты свае падкрывалі, кажуць, дайце грошы. Дайце грошы куды? Добру ж далі, ЦКК Светлагорская далі, цэмент нам далі, баранавіцкаму гэтаму БПХО далі. А што з гэтага? Нічога, дзіркі ў бюджэце больш нічога. І вось як будзе баланс паміж гэтымі сіламі, зноў як будзе адказ расійскага кіраўніцтва на тое, што беларусы будуць зноў падстаўляць свае і вытворчасць сельскай гаспадаркі, і машыны, абсталяванне, мы не ведаем. Можа быць, ведаеце, раптам усё там зламаецца, як яны скажуць нам, і мы не будзем купляць беларускага. То бок вы лічыце, што вось ёсць пэўная, значная частка чыноўнікаў, якія націскаюць, каб Нацбанк змяніў свой даволі, як многія эканамісты кажуць, такі правільны і даволі стратэгічны ліберальны курс, і каб зноў заключылася гэта інфляцыйная мадэль, которая была ў Беларусі в нулевыя гады. І вось не толькі гэта нейкія гіпатэтычныя людзі, так? Гэта людзі, якіх прызначыў Лукашенко, за намеснік галавы адміністрацыі Бяляцкі. Ён адкрытым тэкстам казаў, дайце больш грошаў надрукаваць. Міністр эканомікі Тэхнар, таксама які не разумее інфляцыі, макраэканамічнай стабільнасці, ён не кажа пра макраэканамічныя рэформы, структурныя рэформы, якія быццам пагаджаюцца з Еўрапейскім банкам рэканструкцыі развіцця, Сусветным банкам, з МВФ. Ён пра гэта не кажа, ён кажа пра тое, што трэба фінансаваць. Банальна, так? Потым мы маем зноў міністэрства, Раду міністраў, Савет міністраў з Румасам. Ён таксама кажа, трэба зноў, каб IT працавала на нашу краіну больш, чым на экспарт. Гаспадарства, тут не было бы IT, было бы ўжо у нас было мінус быў бы. А тут, калі будзе за імпартазамяшчэння заклікаць і прымушаць IT, так гэтага IT не застанецца скора ў Беларусі. І вось адзін ізноў, гэта ментальная тэарэтычная пулапка, пастка, якую Лукашенко мае, і ён, прызначаючы на пасады эканамічнага блоку такіх людзей, па сутнасці аслабляе пазіцыі Калаура і тых людзей, якія адказваюць за эканоміку ў нашым урадзе. Вот калі зноў-такі да гэтых перамоў вяртацца, вельмі так забаўна, для многіх прагучала выказванне віцэ-прэм'ера Крутова, які кажа, што мы і цяпер і хацелі даўно на сусветныя цэны на нафту перайсці, хаця ён, скажем, мягка не дагаворвае, калі не сказаць хлусіць. Ніякіх сусветных цэнаў пакуль все-таки не будзе. Гэты падатак все-таки пакуль дае, як вы называеце это, беларускі офшор по-ранейшаму дзейнічае до 24 года, пакуль падатковы маневр не скончыцца в России. Ён не дзейнічае, але зноў гэта так званая датацыя будзе значна меншая, варункі гандлю з Расіяй пагаршаюцца відавочна, і вось зноў, ці ёсць план Б, ці ёсць план С. Вось мы ведалі пра тое, што гэты будзе манеўр Расія зрабіла 2 гады таму. Чаму беларускі ўрад нічога не зрабіў? Я бачыў на паседжаннях... Яны так угаворвалі, каб Расія его адмяніла і дала нам кампенсацыю. Вот што яны рабілі. Зноў, гэта ёсць аналіз сітуацыі. І аналіз сітуацыі такі дрэнны, што вось мы сёння апынуліся, калі вось Расія кажа не і ўсё, няма перагляду крэдыту па БелАЭС, няма перагляду схемы па нафце, па газу, можа быць пагаршэнне варункаў працы беларускіх вытворцаў на расійскім рынку, таму што зноў Расія гэта зноў імпартазамяшчэнне. Калі імпартазамяшчае Расія, яна дае сваім вытворцам мільярды даляраў. Гэта робіцца ў кантэксце канкурэнцыі рэгіёнаў. І Беларусь са сваім таварам увасці ў гэтыя ланцужкі вельмі складана. Тут, калі прыватная кампанія яшчэ можа нешта зрабіць, але калі там вытворца нейкі там дзяржаўны, ён не можа хабар даваць, а гэта рэаліі расійскага рынку. І пры тым па-ранейшаму Расія складае каля 50% беларускага замежнага гандлю, хаця Лукашенко уже гады 3 назад сказал, что трэба 30% на Россию, 30% на Европу и 30% на остальные. Зноў, вось у траўні мінулого года прыватнае было распараджэнне Лукашенко зрабіць Румас адказным за выкананне задання па гандлю, па экспарту, і оно было правалена. Па таварам за 2019 год мінус 3,3, пры тым, што трэба было вырасці на 5,5%. І зноў, хто будзе адказваць? Зноў Румас кажа, добры год, таму што і золотовалютные резервы у нас 9,4 миллиарда, и инфляция у нас 4,7, и мы там, ведаеце, дзіўны такі паказчык, прыбытак эканомікі ўзрос на 85%. Як жа такі рост прыбытку чыстага на 85%, пры тым, што эканоміка прамысловасць 0,6 дала.
І вось гэта зноў, калі мы гэта параўнаем з тымі ачкаўцюрательствам і махлярствам, якую мы маем у галачна-палачнай сістэме, мы пераканаемся, што ўсё гэта тое, што як бы быццам пазітыўнае, да, яно з'яўляецца проста як бы спосабам уратаваць свае пасады РУМАСу, міністэрству прамысловасці і тым віцэ-міністрам, віцэ-прэм'ерам, якія адказваюць за розныя накірункі эканамічнай палітыкі. Дарэчы, калі ўжо так смела даёце прагнозы, што скажаце наконт прэм'ер-міністра? Дажыве он да выбараў? На сваёй пасадзе, маецца на ўвазе. Я думаю, што Лукашенко разумее ўсё больш, што прызначэнне РУМАСа было памылкай. Я не думаў ніколі, што скажу гэта, але Кабякоў быў лепшым прэм'ер-міністрам, чым РУМАС. РУМАС проста выкарыстаў гэты час не для таго, каб рабіць структурныя рэформы, каб зноў зрабіцца адной камандай з Нацыянальным банкам і з тымі незалежнымі экспертамі, эканамістамі, якія робяць сваю справу, але таго, каб проста паўтараць тыя рэчы, якія кажа Лукашенко. Ён ні па аднаму з пытанняў не зрабіў лепш. Больш таго, ён замарозіў дыялог з бізнес-супольнасцю, ён не пачаў дыялог з экспертнай супольнасцю, ён не падпісаў мапу з Еўрапейскім банкам рэканструкцыі развіцця, і не зрабіў нават тое, што кажа інстытут эканомікі, міністэрства эканомікі. Дырэктарша гэтага інстытута казала, што 70% малых і сярэдніх прадпрыемстваў дзяржаўнай ўласнасці робіць менш за 1% даданай вартасці. 1% даданай вартасці, 70% малых і сярэдніх прадпрыемстваў дзяржаўнай ўласнасці. Прыватызуйце іх. Змяніце правілы інвестыцыяў прыватызацыі. Нават гэтага ён не зрабіў. Хаця бы там не мас, не МТЗ, хаця бы ты дробныя прыватызуйце. Да. Мы не кажам пра Гамсельмаш, пра МАЗ, пра трактарны БелАЗ. Гэта няхай будзе на іх совесці, кажуць. Калі вось падсумаваць все гэтыя вашы аб'ектыўныя дадзеныя, ці вашы ўражанні, ці вашы прагнозы, сапраўды, расійскія, скажем, датацыі такой, в якой-небудзь форме зменшаюцца, гэта расійскі офшор. У эканоміцы няма такіх радыкальных рэформаў, няма ўнутраных рэсурсаў для росту, а замежны гандаль таксама сціскваецца, магчыма, паменшыцца. То вось падсумаваць усё гэта, можа быць, не ў 20-м, а ў 21-м годзе. Ці чакае Беларусь дастаткова сур'ёзны крызіс, узроўню альбо нават 2011-го, альбо нават пачатку 90-х? Пра такое мы можам гаварыць? У зямлянкі на беларускае багна і будзем там збіраць ягады, грыбы, атрымліваць $3 мільярды з беларусаў, якія выехалі з нашай краіны працаваць, будзем зноў назапашваць нейкія там прыкормы. Ведаеце, у этой сітуацыі такога абвалу эканомікі не будзе, таму што, нагадаю, тады было ВУП менш за $10 мільярдаў, а я думаю, што вот мы скончылі 19 год 63 там з хвосцікам, будзе менш за 58. То есть минус $5 мільярдаў мы атрымаем, і гэта не самы горшы сцэнар. Таму што калі самы горшы сцэнар прагназаваць, гэта будзе зноў за 2 гады, я бачу вось палітычны цыкл плюс яшчэ год, таму што будуць наступствы гэтага палітычнага цыкла, мы можам абрынуцца да ўзроўню 15-16 гадоў, калі ВУП был 48 мільярдаў. 48 мільярдаў 63, мы зноў топчемся на месцы, але зноў стратэгічна 2009-2020 год. Сярэднегадавыя тэмпы ўзроста будуць складаць менш, чым 1% ВУП. Калі Лукашенко кажа, што трэба расці хутчэй, чым сусветная эканоміка, а сусветная эканоміка гэтага час расла з скорасцю 3,5% ВУП. Значыцца, мы адстаем у 3,5-4 разы. І калі Александр Лукашенко не паставіць пытанне о змены мадэлі, не усвядоміць сабе, што дзяржплан у гэтай сістэме не працуе, што трэба зноў паставіць крыжык, такі жирны крыж на савецкай мінулым, тады зноў ён будзе чалавекам, які паставіць на калені і прамысловасць, і суполнасць, і сельскую гаспадарку. Праблема самых смелых і радыкальных прагнозаў у тым, што часам яны спраўджваюцца. Наш сённяшні ўдзельнік праграмы Ярослаў Романчук лічыць, што ўжо ў гэтым 20-м годзе даляр можа каштаваць 3 беларускія рублі. Напэўна, засталося не шмат часу, каб праверыць, но баюся, калі ягоны прагноз спраўдзіцца, вас гэта не вельмі абрадуе. Заставайцеся з Белсатам, з вамі быў Віталь Цыганкоў.